26 кастрычніка споўнілася 50 гадоў аднаму з найвыбітнейшых беларускіх паэтаў 20-го стагоддзя Анатолю Сысу. На жаль, ось уже больш як 4 гады яго няма сярод нас. Анатоль Сыс нарадзіўся 26 кастрычніка у вёске Гарошкаў Рэчыцкага раёна Гомельскай вобласці. Бацька Тихань Цярэнцевіч Сыс працаваў шафёрам, слесарам-меднікам. Маці Марыя Івановна Згапоненкаў, настаўніца, хатняя гаспадыня, у апошнія часы працавала ў калгасе. Апрача Анатоля у сям'і гадаваліся дзеці Тамара, Валянціна, Віктар, Людміла. У 1967 годзе Анатоль Сыс ідзе ў першы клас Гарошкаўскай пачатковай школы з беларускай мовай навучання, а ў 1977 годзе заканчвае Бронінскую сярэднюю школу з рускай мовай навучання. У 1982 годзе, пасля няўдалай спробы паступіць на акторскае аддзяленне тэатральна-мастацкага інстытута, адразу паступае на гісторыка-філалагічны факультэт аддзялення беларускай і рускай мовы і літаратуры Гомельскага дзяржаўнага універсітэта, дзе вучацца разам з Вольгай Куртаніч, Алесем Бяляцкім, Эдуардам Акуліным, Анатолем Казловым. У 1981 годзе Анатоль Сыс пачынае друкаваць вершы ў абласной газеце «Гомельская правда» і рэспубліканскай «Чырвоная змена». У 1988 годзе у бібліятэчцы часопіса «Маладосць» выходзіць першы паэтычны зборнік Анатоля Сыса «Агмень». У гэтым жа годзе Анатоль Сыс прыняты ў сябры Саюза пісьменнікаў БССР. Рэкамендацыі далі Владзімір Някляеў, Алексей Дудараў, Васіль Жуковіч. Незабыўны выступ Сыса у Купалаўскім скверы ў 1987 годзе, калі грамада сабралася адзначыць дзень памяці дзяды. Спачатку Анатоль электрызаваў слухачоў маналёгам тутэйшага, а потым у чуйнай цішыні прагучалі імёны загубленых у 30-е гады: Уладзімір Хадыка, Валерый Маракоў, Тодар Кляшторны. Здавалася, Сыс імёны не прамаўляў, а высякаў, як каменячос на мармуры. Міхась, Чарот, Алесь, Дудар, Цішка, Гартны. Здавалася, Сыс непамінальны спіс чытаў, а рэабілітоўваў усю расстраляную літаратуру, маючы на гэты паўнамоцтвы не ад павярхоўна-вярхоўных судоў, а ад самого Бога. У 1989 годзе выходзіць другая кніга Анатоля Сыса «Пан Лес». 26 кастрычніка у Менскім доме літаратара з аншлагам праходзіць літаратурная вечарына Анатоля Сыса, на якой прысутнічае маці паэта Марыя Івановна. Паэт у белым патрыцыянскім убранні заварожвае прыціхлую залю. А чытаў Сыс, які пісаў непаўторна, праз хвіліну-другую ад першых прамоўленых словаў авалодаваў аўдыторыяй, як маг-чарадзей. Адухоўлены твар, бездакорная дыкцыя, вібрацыі голасу усё супадала і змушала безадрыўна слухаць. Энергетыкай паэт валодаў незвычайнай, шаравыя маланкі і тут давалі пра сябе знаць. Размежаваць паэзію на тэмы-матывы уяўляецца справай складанай, бо досыць часта ў межах аднаго верша разгаліноўваецца некалькі тэм ці існуе іерархія падтэм. Па гэтаму тэмы ў вершаваных радках перакрыжоўваюцца, знаходзяцца ў пэўным взаемадачыненні, дапаўняюць адна другую, напаўняючы твор шматпланавым зместам, шырынёй думак і абагульненняў. Такой складанай тэмай з'яўляецца патрыятычная тэма. Змены, якія адбыліся ў грамадска-палітычным жыцці краіны Беларусі, значна паўплывалі на паэзію. Вершы паэтаў скіроўваюцца на выхаванне нацыянальнай свядомасці народа, абуджэнне гістарычнай памяці. У Анатоля Сыса гэта тэма пранесена праз усю творчасць, але больш за ўсё на гэта скіраваны два першыя зборнікі «Агмень» і «Пан Лес», «Радзіма».
У разуменні паэта гэта і маці, і бацька, і каханая. Заўжды ён імкнецца туды, дзе, як яму здаецца, ён будзе дома. Лірычны герой у вершах Анатоля Сыса – чалавек з моцна развітым пачуццём чалавечай годнасці, які выдатна ведае культуру, шматвекавую гісторыю і ганарыцца імі. Невыпадкова паэт заглыбляецца ў мінулае свайго народа, узнаўляе гераічныя і трагічныя старонкі нацыянальнай гісторыі і культуры. Для паэта гістарычны лёс краіны не нешта непатрэбнае і безварота страчанае, а выток і карані сённяшняй духоўнасці народа, яго нацыянальнай свядомасці і маралі. Гэта тое, без чаго народ не можа быць сапраўдным гаспадаром свайго лёсу. Патрыятычныя матывы шматгранныя і невычэрпныя. Яны займаюць значнае месца ў творчасці паэта і непазбежна вяртаюць яго ў бацькоўскі дом, у сваю сям'ю, у незабыўныя мясціны дзяцінства. У такіх творах, як правіла, Анатоль Сыс найперш апявае прыгажосць роднага краю, непаўторнасць яго краявідаў. Як паэт-пасіянарый, Анатоль Сыс спрабаваў весці за сабой народ. Не атрымлівалася. Сябры следам ішлі, паплечнікі ішлі, тутэйшыя ішлі. А народ чухаў патыліцу. Зноў жа, як у купалы. Паколькі нам дасі чырвонцаў, калі мы пойдзем за табой? Канфлікт паэта з народам з'ява ў Беларусі амаль традыцыйная. Паасобку людзі як на рэнтгенаўскім здымку відны, з усімі сваімі вартасцямі і недахопамі, а ў мільённай сваёй іпастасі уяўляюць сабе таямніцу вялікую. І што на душы ў народа не ведае, напэўна, ніхто. І прападала яго ахвота з цэлым народам гутарку весці. І пасля спробаў няўдалага сумоўя з народам застаўся верш «Прысуд, дух». Слова належыць не мне, слова належыць духу. Кіньце слова гайне, кіньце слова гайне, пацяруха, змаўчыць абражаны дух, новае слова народзіць, спыніць натоўпу рух, спыніць натоўпу рух, каб гаварыць аб народзе. Зноў прыляціць гайня, выйдзе ж яе плюхавы. Дух — это люди я, дух — это люди я, скажа, а сам з рогами. Люди закрыють рот, люди заплющать вочы. Вось табе і народ, вось табе і народ, думаць прывыкну моўчкі. Здумай такой вы, выжыве дух заступнік, знойдзе для вас правы